адкрылі скульптуру «Землеўпарадчык», прысвечаную 55-годдзю з дня ўтварэння віцебскага філіяла праектнага інстытута «Белгіпразем». Фігура сімвалізуе цяжкую і высакародную работу землеўпарадчыкаў, павагу да прафесіі ў цэлым і да першапраходцаў службы. Ва ўрачыстай цырымоніі прынялі ўдзел прадстаўнікі кіраўніцтва Белгіпразема, дзяржаўнага камітэта па маёмасці Рэспублікі Беларусь, прадстаўнікі абласных і гарадскіх уладаў і супрацоўнікі прадпрыемства. У апошнія гады Віцебск гіпразем актыўна мадэрнізаваў падыходы ў рабоце. Сёння на ўзбраенні ёсць некалькі квадракоптараў, якія робяць работу геадэзістаў больш мабільнай. Штат віцебскага прадпрыемства налічвае каля 200 спецыялістаў, якія працуюць з высокатэхналагічным абсталяваннем. Очень большую работу проводим как с юридическими лицами. Всякое строительство начинается с земли. Отвод земли, после этого, естественно, только можно подходить к строительству. Очень большая работа проводится с физическими лицами. Достаточно большой объем, скажем так, перспектива очень большая. У нас практически план работы сформирован на 5-летку вперед, мы видим объемы. 2024 год был для нас очень успешным годом. Да, он был сложный во многих отношениях, но если говорить с экономической точки зрения, то это был самый успешный год за всю историю существования наших институтов, системы Белгипразем, ну и в том числе Витебсгипразема. Это, скажем так, заслуга большая и коллектива, потому что, скажем так, это командная работа, ну и, естественно, руководство института. Сёння Віцебск гіпразем выконвае розныя віды работ, у тым ліку папярэдняе ўзгадненне аб'ектаў, распрацоўку праектаў адводаў і ўстанаўленне межаў зямельных участкаў, стварэнне лічбавых і глебавых карт. Усё гэта неабходна для таго, каб жыхары паўночнага рэгіёна выкарыстоўвалі зямлю рацыянальна і эфектыўна.